Хіба жыццё толькі па той бок за фіранкамі бавіцца? Хто сказаў, нібы ціхая скрынка з каменьчыкамі не жывая? Хто? Тут сонечныя зайчыкі-гарэзы, бушуюць эпіфаніі, і яблык падае бязгучна з дрэва. Цвыркуны стракочуць у вушах. І гэта не справа наяўнасці волі, дзе я менавіта ля сцяны у паперы. Чатырохкутнік дзяцінства з маяком і бухтай, з палацам шыпшынай, з альтанкай, лісічкай, сястрычкай, з пляжам і стрыйскім пясочкам, з бацькам, маці, марожаным, морам, горным вятрыскам, з карсту. Але без ніякага страху.